Пункты спрошенага пропуску на мяжы з Літвой і Латвіяй у гэтыя дні працуюць па спецграфіку. Звязана гэта з асаблівасцямі перасячэння мяжы ў дзень усіх святых і дзень памінання памерлых. Скарыстацца пунктамі спрошчанага пропуску змогуць грамадзяне, якія пастаянна пражываюць на памежнай тэрыторыі. Пры гэтым падкрэслілі ў Дзяржпагранкамітэце, дазваляецца перамяшаць тавары і рэчы для асабістага карыстання, прадугледжаныя пералікам. Мяжу можна перасякаць пешшу на ровары і асабістым аўто. Пры сабе неабходна мець пашпарт з візай сумежнай дзяржавы і дакумент, які пацвярджае пастаяннае пражыванне на памежнай тэрыторыі. Удакладніць інфармацыю можна на кругласутачнай гарачай лініі Дзяржпагранкамітэта.